Пра факторыо я чуў даўно. Многія раілі, казалі, гэта ледзь не найлепшае, што здарылася з гульнявой індустрыяй, але кожны раз, як я глядзеў на скриншоты на старонцы ў Steam, гэтыя парады ставіліся пад сумнеў. Візуальна непрыцязательная, з нібы бясконцамі аднолькавымі спрайтавымі пабудовамі. Тыпу, што гэта за сімулятор канвеера? Давайте я змяню картинку, насамрэч яна выглядае вось так. А тое быў першабытны прататып Factorio ажно 2013 года. І на яго фоне ўжо ўсё не так і кепска. Гульня заснаваная на агульнай канцэпцыі стварэння гіганцкага завода. Але завода каб што? Каб ён проста працаваў? Насамрэч не проста, а з мэтай галоўнага героя, як я думаў, паляцець у космас. Это як адна з перамог у цывілізацыі, дзе вам трэба раней за астатніх прабіць неба вялізнай ракетай як сведчанне вашай інтэлектуальнай і навуковай перавагі. І менавіта такая самая задача стаіць у асноўнай Factorio, без апошняга вялікага дапаўнення Space Age. Праўда, з апанентаў тут няма іншых нацый, акрамя нізкаінтэлектуальных і ад таго вельмі агрэсіўных суседзяў. Другая важная прычына, чаму я ўсё ж дабраўся да заводабудоўлі, наяўнасць афіцыйнай беларускай лакалізацыі ў гульні. Афіцыйна дададзенай у гульню, але сам пераклад рабіўся праз адмысловую старонку супольнай аматарскай працы на Crowdin. І дагэтуль праматуль гульня і бярэ свае абнаўленні на пераклад. Усім датычным да працы вялікі дзякуй. Дык вось, калі запускаеш рукі глыбей пад капот гэтага візуальна не блокбастарнага сімулятара, то нечакана робіцца вельмі цяжка ад яго дарвацца. Вельмі. І проста словы я не мог пайсці спаць, бо трэба наладзіць яшчэ нешта на сваім заводзе, сталі ўсё часцей ператварацца на скарачэнне тэрмінаў здаровага сну. Першым званочкам, што перада мной бяздонная трусіная нара, стала праходжанне навучання, на якое спатрэбілася ўсяго толькі 13 гадзін. Многія гульні прапануюць усё, што ў іх ёсць, і за меншы час і большыя грошы, а тут толькі навучаешся. Пасля такога доўгага навучання можна нават чакаць і размеркавання ў докшыцы. Хачу паказаць вам гульню такой, як яе бачу я ад самага пачатку і да фінальнага стартавага адліку. Ну, калі так можна сказаць. Але для таго, і каб і мне было другое праходжанне цікавей глядзець тым, хто ўжо набегаўся па канвеерных стужках уздоўж і ўпоперак, вырашыў дадаць крыху чэлленджу. Справа ў тым, што ў сваім заплечніку можна ствараць бясконцую колькасць прадметаў і нават будынкаў. Зварганіць цягнік ці завод па перапрацоўцы сырой нафты і насіць у кішэні. Ну, такі сабе рэалізм. Таму, каб усё выглядала крышачку больш аўтэнтычна і адпаведна простай гісторыі самотнага інжынера на чужой планеце, прадметы я буду рабіць толькі з дапамогай аўтаматаў зборкі. Ну і наколькі сама гульня дазволіць гэта зрабіць. Хаця той жа цягнік усё роўна прыйдзецца цягнуць, даруйце за каламбур, у штанах да бліжэйшай чыгункі. І такая аўтаматызацыя акажацца больш складанай, чым я сабе ўяўляў на пачатку. Касмічны карабель здзейсніў не зусім мяккую пасадку на чужой планеце, а адзіны ацалелы інжынер застаецца сам-насам з невядомасцю. Але 5 гадоў навучання ў БНТУ і практыка па размеркаванні ў чаусах зрабіла з яго гатовага да ўсяго спецыяліста. Сабраць з палак і камянёў ракету ён можа адразу і не здолее, але духам не паўшы бярэцца за стварэнне выратавальнага завода. Выкладчык па АБЖ калісьці яму казаў насіць у заплечніку з сабой цвёрдапаліўны бур, каменную печ, драўніну і запалкі, бо невядома куды вас занясе. З запалкамі шкада не выйшла, а вось усё астатняе чароўным чынам ляжыць роўніка ў заплечніку. Для пачатку разбяром рэшткі касмічнага судна на патрэбныя першыя рэсурсы, ды будзем думаць, з чаго пачынаць. У нас ёсць возера, каб засілкаваць першыя паравыя генератары, вялікае радовішча жалеза і паменей медзі, ды каменю. Недзе яшчэ павінен быць вугаль, каб на першых этапах было што ў гэтыя печы закідваць. Халера з тым вугалем, пакуль на дровах таксама няблага гарыць. Паставім першы бур і можна пачынаць цягнуць першыя канвееры. Ай, халера, мне ж нельга ствараць прадметы. Левае акенце паказвае тое, што маю, а правае, што магу зрабіць сваімі ручкамі, і я неяк, не думаючы панаціскаў. Здаецца, можна бы было і прапусціць дробязь, але літаральна праз хвіліну я зноў, забыўшыся, стварыў пачак канвеераў. Перфекцыянізмамі я не хварэю, але адчуваю, што гэта праходжанне я заруініў, і трэба крыху часу, каб мозг пераладкаваўся пасля дзясяткаў гадзін у іншым рэжыме. Перазапусцім свет яшчэ раз, каб ачысціць гульнявую карму і старанна прытрымлівацца пастаўленай
пазорнай партыяй задачы. Тут усё ўжо раскідана крыху па-іншаму, але канцэптуальна нічога не змянілася. Ты ж радовішчы рэсурсаў і возера проста ў другім баку. Праблема складаецца ў тым, што я не бачу варыянтаў цалкам пазбегнуць ручнога стварэння. Цэнтр аўтаматычнай зборкі – гэта будынак, дзе можна зрабіць амаль усё. Ён адкрываецца пасля некалькіх маніпуляцый і даследаванняў у навуковым дрэве. Не спатрэбіцца паравая энергетыка, электроніка і вось гэтая чырвоная вадкасць. Зразумела, так як гэта першыя крокі развіцця базы, то і патрабаванняў для даследаванняў нешмат. Паравая энергетыка сама вывучыцца, калі я зараблю проста 50 жалезных плітак. І вось тут нам спатрэбіцца набор юнага выжывальніка. Бур, які працуе ад дроў і здабывае жалезную руду, і печка, у якую бур напрамую можа закідваць рэсурсы. У вялікіх заводах гэтыя буры кідаюць рэсурсы на канвеер, яно ўсё з дапамогай адмысловых лап-маніпулятараў закідваецца ў топку, але ў нас пакуль і блізка няма такіх магчымасцяў. Хоць руду і не трэба закідваць ручкамі, але дровы самі не пасякуцца, таму бяжым нарыхтаваць патрэбнае паліва. Зноў жа, калі будзе наладжана пастаўка вугалю, нам не трэба будзе бегаць як ашалелы лесаруб. З адным бурам і печкай справа ідзе марудна. Для электронікі трэба таксама пліткі, але цяпер медныя, так што займаемся пераносам паходнай здабываючай кампаніі на суседняе радовішча. Тут трэба ўсяго 10 плітак, таму справа ідзе хутчэй. А вось далей першая праблема. Для адкрыцця чырвонага даследчыцкага набору нам трэба паставіць лабараторыю, а стварыць лабараторыю я магу выключна рукамі. Пад дрэвам яна, на жаль, не расце. Дарэчы, тут адразу можна ўбачыць і асноўную складанасць, якая выклікана адмовай ад ручнога стварэння. Каб зрабіць прадмет рукамі, часта дастаткова простага рэсурса, тыпу жалезных ці медных пласцінак, проста ў большай колькасці. А можа нават і не большая, а проста ў пераліку. А вось калі ты хочаш рабіць яго на заводзе, умовы змяняюцца і патрабуюцца ўжо гатовыя запцацкі. Замест плітак трэба жалезная шасцярня, мікрасхемы і канвеер, што вядома нашмат складаней. Бо ўсе гэтыя прадметы таксама недзе павінны стварацца, зноў жа, не ручкамі. У лабараторыі з дапамогай чырвонай вадкасці мы зможам даследаваць той самы патрэбны зборачны цэх. Але зноў чарговая праблема. Няма электрычнасці, без якой лабараторыя адмаўляецца працаваць. Мы дагэтуль вывучалі паравую энергетыку, і нам трэба цэлая куча прадметаў, якія зноў прыйдзецца пакуль рабіць рукамі. Помпу для вады з возера, вялікі бойлер, які стварае пару, і генератары, якія з яе дапамогай вырабляюць ток. Сюды ж я прывалок і лабараторыю, каб мы маглі адразу тут падрубіцца да разеткі і па хуткай даследаваць патрэбную тэхналогію. Ну і яшчэ прыкапаем адзін слупік, каб электрычнасць неяк перадавалася. Ну яшчэ і ў бойлер таксама трэба паліва, халера яго бяры. Так што зноў у лес, пакуль наша аўтаматызацыя ўсіх працэсаў нават яшчэ не нарадзілася. І вы думаеце, на гэтым усё? Я яшчэ вымушаны зрабіць чырвоную навуковую вадкасць, і на самы канец, я спадзяюся, гэта ўжо апошняе дакладна. Першы, я бы сказаў, нулявы аўтамат, з якога ўсё і будзе створана. Паставім каля возера, бо электрычнасць ёсць толькі там. І тут я зразумеў, наколькі мне будзе весела. Каб стварыць першы аўтамат, трэба жалезныя пліткі, жалезныя шасцерні і мікрасхемы. Для мікрасхем трэба медны дрот, а ён робіцца з медных плітак, якіх, вядома, няма. Шуруем за імі. Тут у бура, вядома, скончылася паліва. Потым з пліткамі бяжым назад рабіць дрот. Не, ну гэта ўсё нейкая фігня. Лепей для пачатку давайте змайструем з дзясятак слупоў і перанясём і аўтаматы, і лабараторыю да базы, а то мала што на пачатку ўсё трэба цягаць, дык і не хапала яшчэ і бегаць як дурному. Другі варыянт, дарэчы, зрабіць трубы і пампаваць ваду да базы, дзе і забяспечваць токам, але калі такое рабіць, то ўжо пазней. Так, мікрасхемы, шасцерні, знутру пераносіць бур з печкай, бо цяпер трэба жалезная руда. І вось нарэшце 4 свяжайшых і навюсенькіх аўтаматы у нас на руках. Праца пойдзе крыху весялей. А колькі ўсяго яшчэ трэба зрабіць, мама дарагая, не ведаеш, за што і хапацца. Так, трэба і канвееры, і новыя буры з печкамі, і шасцерні на гэта ўсё, а на печы трэба камень. Толькі паспяваюся рабіць. Цяпер і медзь будзе здабывацца разам з жалезам. Аўтаматы паралельна выконваць розныя задачы, толькі закідваю рэсурсы. Я не суперпрофі, які ведае, як правільна распачынаць і што ў якой паслядоўнасці рабіць, таму атрымліваецца даволі сумбурна і ўсяго пакрысе. Але праца ідзе. Не памыляецца той, хто нічога не робіць. Калі з'яўляюцца першыя канвееры, значыць, пара і першыя лапкі маніпулятараў. Гэта адны з самых важных адзінак нашага завода, бо могуць прадметы перасоўваць па стужцы канвеера, закідваць у печы, складваць у скрыні і шмат чаго яшчэ. Пачнём з самых простых і павольных. Вядома, на іх стварэнне спатрэбіцца чарговы танец з бубнам. Робім і дрот, і шасцерні, і мікрасхемы.
Пора прыдаць гэтаму хаосу хоць кропельку нейкага планирования, ці хоць выгляд, што гэты план ёсць. І калі я хочу здабываць больш рэсурсаў, мне трэба паліва для печаў. Буры даволі хутка павінны перавесціся на электрычнасць, але для сілкавання завода і ў большай ступені першых тыпаў печаў добра падыдзе вугаль, радовішча якога крыху ніжэй. Будзем напрамую падаваць паліва па канвеерах. Вялікая бяда, што нельга пракладваць стужкі па дыяганалях, што стварае пэўныя перашкоды, але яно не проста так. Было бы складана зарабіць роўныя прымыканні зон, куды дастаюць маніпулятары. Гэта можна будзе пазней убачыць на прыкладзе чыгункі, якой дазволілі мець круглыя бакі і дыяганальнае размяшчэнне. Рэсурсаў у нас усё яшчэ не мільён, таму працягваем збіраць усё і высякаць цэлыя дзялянкі лесу. Разам з электрычнымі жоўтымі лапкамі я зраблю і чорныя. Яны працуюць ад вугалю і самі ж сябе падсілкоўваюць са стужкі канвеера. Вельмі зручна на першых этапах, ды і на наступных таксама. Буры яшчэ не электрычныя, таму здабытчыкі вугалю і канвеер трэба паставіць так, каб яны самі сябе забяспечвалі з дапамогай тых самых чорных лапак. Нічога суперразумнага не прыдумаў, акрамя як зрабіць кола, і адна лапка будзе закідваць вугаль назад на стужку з асноўнай падачы для іншых чорных лапак, каб яны маглі сілкаваць і сябе, і буры без электрычнасці. Сістэма простая і, здаецца, працуе. Можна вяртацца на базу, куды пайшла першая партыя вугалю. Пра такую важную падзею было бы няблага напісаць у мясцовай газеце «Чырвоны кусака». Неяк пакуль на ўсё па-дурному, але няхай медзь будзе здабывацца такім чынам. Затое з вугалем і аўтаматычная лапка будзе збіраць пліткі ў скрыню. Толькі ў адрозненне ад чорнага маніпулятара гэта і трэба электрычнасць, таму падцягнем пару слабых слупоў з пакрыццём у маленькі квадрат. Пазней з'явіцца больш моцныя. Будзем разбірацца з жалезам. Яго трэба будзе болей, таму тут распрацуем нешта больш аўтаматычна прыгожае. 2 буры і 2 печы на жалеза. Ставім на другі баку канвеер, па якім жалезныя плітачкі паедуць далей. Для пачатку на стварэнне часта патрэбных шасцерань на ажно 2 аўтаматах. Рарытэтныя буры цяпер мінулы век. Час прагрэсу. Улепім электрычныя ды агулам зменім кірунак. Тут на пачатку ўвогуле ўсё будзе змяняцца вельмі часта. Мне не зусім падабаецца агульная канструкцыя, але ёсць цікавы нюанс, што перабудоўкі не робяць так лёгка, як раней пры ручным стварэнні прадметаў. Тады ты можаш проста зносіць, рабіць на бягу колькі чаго табе трэба, толькі рэсурсы трымай, хоць адразу вялікімі кавалкамі пракладвай шляхі і стаў печкі з бурамі. А цяпер ты абмежаваны і дзейнічаеш больш скавана. Ах, халера, электрычнасць? У мяне ж там бойлер на ручной падачы паліва. Канешне, я закінуў вугаль, але бачу, як ён хутка вылятае ў комін, бо напруга ў сетцы ад базы моцна павялічылася. Трэба пачынаць думаць пра аўтаматыку. Як звычайны чалавек са звычайным дэфіцытам увагі, пра гэта забываю і іду наладжваць зноў здабычу медзі. Думаеце, я яе скончыў? Не, я пайшоў вырашаць праблему з жалезнымі пліткамі, якія, аказваюцца, усе ідуць на шасцерні і зусім не назапашваюцца. Каб атрымаць чорны пояс па лагістычнаму тэквандо, трэба навучыцца ствараць баланс, каб усё рабілася. Але звычайна трэба табе толькі нешта выправіць, як ужо іншае знікае ў іншым месцы. Часцей дапамагае проста нарасціць прадукцыйнасць, напрыклад, печаў панаставіць, але з часам будзе цяжэй балансаваць у шчыльнай забудове. Вернемся да медзі, нічога незвычайнага тут пакуль не будзе. Паставім 2 буры, ды халера, зноў гэта электрычнасць. Кляты бойлер. Усё, вось зараз дараблю медзь і адразу будзем нешта думаць са святлом. Так, 2 печы і лапкі ловяць плітку ў тую скрыню. Да, выглядае неяк занадта крыва, трэба будзе прыдумаць пазней па-іншаму. Адно з важных правіл канвеера – рэсурсы ідуць па 2 баках асобна. І першае правіла завадчаніна гаворыць – не змешвай. Лапкі звычайна кладуць на дальні ад сябе бок, і таму медныя пліткі не змешваюцца з вугалем і прыгожа едуць далей. Усё іду рабіць электрычнасць. Але тут трэба падумаць, як правільна. Хутчэй усяго працягнуць металічнымі трубамі ваду да радовішча з вугалем і тут адразу сілкаваць бойлеры, бо іх будзе рабіцца ўсё болей. І трубы пускаць пад зямлёй, бо яны перашкаджаюць хадзіць. Тут не існуе другога паверху забудовы, каб трубы здранцвелі ў прыгожым індустрыяльным скоку над дарогай, стварыўшы ідэальнай формы помнік шэрай культуры. Прыйдзецца па старынцы капаць у зямлю. Скарацім колькасць слупоў, я бы нават сказаў, наэканомім. Урачыста працягнем стужку, паставім 2 чорныя прыгожыя
уже вугальныя лапкі і ўсё, электрыфікацыя на сяле, лямпачкі ў кожнай хаце і тэлевізары без перабояў. Пакуль я вось тут наладжваў здабычу медзі, на другім баку завода цалкам паламалася сістэма апрацоўкі жалеза, бо чорныя лапкі мала што закідвалі вугаль, дык яшчэ і металічныя пліткі, а гэта аўтаматычна змяняе працу печы на стварэнне ўжо новага прадмета – бэлькі, якімі я паспяхова забіў усю стужку канвеера. Бо зноў жа гэты перадатчык быў наладжаны толькі на пліткі, каб не грэсці руду. Такіх і падобных сітуацый у факторыяў мільён, калі недзе нешта ідзе не па плане, бо ты гэта не прадугледзеў. У прынцыпе, тут усё будзе ісці крыва выключна праз геаметрыю тваіх канечнасцяў, бо, як здаецца на погляд з першай сотні гадзін, гульнявы баланс наладжаны даволі рупліва. Мы з вами пазнаёміліся з самымі асновамі заводабудавання. Галоўнае і найскладанейшае гэта зарабіць такую лагістыку, каб завод, паўзучы ў розныя бакі, мог працягваць забяспечваць усе свае сегменты патрэбнымі рэсурсамі і прадметамі. Я дагэтуль не ўмею планаваць прыгожа. Хаця мне прыгожа лёгкі флёр палёту мастацкай інжынернай думкі, не зацягнутага ў такія рамкі, як план. Каб зрабіць аўтаматычным любы працэс, трэба злучыць звычайна прадметы з розных канцоў завода. Вось так яно ў мяне неяк атрымліваецца. Напрыклад, каб стварыць той самы рэсурс першага ўзроўню для развіцця тэхналогій у лабараторыі, чырвоная вадкасць, якую я раней рабіў ручкамі, трэба ўсяго дацягнуць плітку да шасцерань, тут паставіць аўтамат, і вось яны ўжо выходзяць прыгожымі і бліскучымі слоечкамі. Але для другога ўзроўню навуковага даследавання трэба зялёная вадкасць, і тут ужо больш танцаў. Аўтамат па стварэнні канвеераў я ўжо сам паставіў, каб ствараць адзін з самых патрэбных у вялікай колькасці прадметаў. А вось з жоўтымі лапкамі-маніпулятарамі яшчэ не разабраўся. Пад іх мне трэба ствараць медны дрот недзе каля плітак і цягнуць іх да аўтамата, каб ствараць мікрасхемы. Але гэтага для маніпулятараў мала, і ідём уносіць карэкціроўку ў падачу шасцерняў, проста дацягваючы іх да патрэбнага пункта. І толькі цяпер ставім аўтамат з зялёнкай, да якога пацягнецца канвеер з канвеерамі і канвеер з лапкамі, якія будуць закідваць такія ж лапкі, і іншыя лапкі будуць здымаць канвееры з канвеераў. Тут ёсць нейкая ўнутрагульнявая іронія ва ўсім гэтым. І ці трэба вам цяпер гаварыць, што кожны наступны ўзровень даследавання патрабуе іншых вадкасцяў, якія, зразумела, утрымліваюць у сабе ўсё больш складаныя ланцугі. Таксама гульня ўвесь час патрабуе ад вас сваёй увагі і момантаў, калі ўсё працуе і агонь проста не існуе. Нешта ўвесь час трэба дарабляць. Як ёсць вядомы выраз са знакамітай сагі Дюна «Спайс павінен цячы», так і ў супольнасці аматараў факторыяў ёсць свой завод павінен расці. І вы ўвесь час будзеце ствараць новыя аўтаматы і здабытчыкі, каб яны забяспечвалі адзін аднаго ў бясконцым танцы ператраўлівання рэсурсаў. Ваша вока абавязкова зачэпіцца за што заўгодна, хоць за, не ведаю, прывесці да большага парадку нейкі вугал, як гэты з двума аўтаматамі па стварэнні дроту. Прынцыпова супер нічога не змяніў, але нібы больш лагічна і прыгажэй. Наколькі ў мяне атрымліваецца ў прыгожы індастрыял у прынцыпе. І не забываем паглядаць на інфармацыю па электрычнасці, бо калі у вас яна абробіцца, напрыклад, я не ведаю, кусакі перагрызуць правады, вам пакажуць. Але калі нагрузка будзе болей за магутнасць паравых генератараў, зразумець гэта можна будзе не адразу. Усё пачне запавольвацца. Значыць, прыйшоў час павялічваць нашу ТЭЦ, вядома, пабегаўшы туды-сюды. Пазней, калі дойдуць рукі, можна паспрабаваць зарабіць і атамную энергетыку, але гэта апцыянальна і не абавязкова для запуску ракеты. Калі, напрыклад, вы яшчэ не прыдумалі, куды выкарыстаць каштоўныя выкапні, можна на канцы стужкі паставіць не адну, а нават дзве скрыні, у якія лапкі будуць проста складваць і далей. Важнай часткай геймплею, каб ваша жыццё не здавалася батонам з варэннем, будуць кусакі, пра якіх я ўжо гаварыў раней. Гэта сапраўдныя ворагі, таракашкі, суседзі, якія на пачатку вас не будуць турбаваць, а вось калі забруджванне ад заводу на карце у выглядзе чырвонай зоны дойдзе да іх гнязда, пазначанага чырвонымі кропачкамі, узбудзяцца як экаактывісты і пойдуць ламаць і крушыць. І да іх прыходу у вас будзе час, каб развіцца, і першыя разы атакі будуць нават невялікія, але падрыхтавацца трэба. Для гэтага нам спатрэбяцца стацыянарныя турэлі на мяжы заводу, пажадана ў кірунку, адкуль чакаецца напад.
Моцныя бронебойныя патроны, можна і прасцейшыя, але яны ўсё роўна ўваходзяць у ланцуг вытворчасці, таму адразу можна рабіць і моцныя. Ну і трэба яшчэ канвееры, каб гэтыя патроны аўтаматычна папаўнялі боезапас. Можна самому падносіць магазины, але калі завод будзе вялікі, гэта можа стаць праблемай бегаць ад аднаго краю да другога. І ёсць у мяне ідэя зрабіць цалкам кругавую абарону, такі МКАД з канвеераў, які адной стужкай будзе бесперапынна зараджаць усе гарматы. Я даволі своечасова ўзяўся за стварэнне абароны, бо нават не паспела апошняя турэль атрымаць патроны, як першы невялікі рэйд Кусак здзейсніў вылазку на нас з поўначы. Калі б я не паспеў паставіць турэлькі, нічога суперстрашнага, бо я і сам магу пастраляць іх слабенькіх яшчэ юнітаў, але ж аўтаматызаваць абарону справа добрая. Але найлепшай ідэяй будзе нанесці прэвентыўны удар па Кусаках і іх базе, уласнаручна з кулямётам у адной руцэ, патрантажам праз усю шырокую грудь з баявой фарбоўкай і цыгарэтай у зубах. І гэта можна зрабіць пакуль без дадатковых сродкаў мабільнасці і цяжкой артылерыі. У прынцыпе, нічога складанага, каб зруйнаваць пару гнёздаў і на час ослабить их атаки. Пакуль тараканы адпаўзлі залізваць свой хітін, вернемся да плану кальцавой аўтатурэльнай магістралі. Дарэчы, трэба адзначыць, што сістэма падказак і навучання ў фактораў вельмі добрая, не толькі сухі тэкст, але і візуалізацыя многіх працэсаў нават з практыкаваннямі для засваення. То бок гульня не кідаецца ў цябе проста мільёнам геймплейнасцяў без тлумачэнняў. Кальцавы аўтаканвеер атрымаўся прыгожы, няма ніякай моцы. Вядома, што акрамя самой стужкі трэба і панаторкаць турэляў, але ж асноўная задача аўтаматызацыі вырашана. На бліжэйшы час уся база абаронена, пакуль мы не пачнём раскідваць свае заграбучыя шчупальцы ў глыбіні тэрыторый за новымі рэсурсамі. Далейшае развіццё пачынае ўпірацца ў столь. Столь адсутнасці нафтаздабываючай і нафтавытворчай прамысловасці. А ўлічваючы, што першыя вышкі трэба ставіць даволі далёка, нам спатрэбіцца сапраўдная чыгунка з лакаматывамі, вагонамі і металічнымі падшклянкамі. Вядома, ўсё зноў прыйдзецца збіраць на аўтаматах. Але спачатку зганяем на разведку. Зробім сапраўдны аўтамабіль і праляцім да радовішча чорнага золата. Машыны тут не толькі сродак для перамяшчэнняў, а і сапраўдны юніт для знішчэння. Можна лічыць наступны ўзровень падаўлення варожых гнёздаў. Хутчэйшы, больш пашкоджання і, зразумела, брані. На доўгі час гэта і будзе асноўная баявая адзінка, пакуль таракашкі не стануць зусім кусачай. Там ужо трэба будзе танк і простымі патронамі не абысціся. Выведка показала, што роўна ў гэтым жа кірунку ёсць яшчэ адно вялікае радовішча медзі і побач другое месца багацейшае нафтай, так што адна чыгунка зможа забяспечыць адразу некалькі галін вытворчасці. Ну і калі мы ўжо тут, давайте працягнем рэйкі, і іх у адрозненні ад канвеераў можна класці па дыяганалі і кругам, вядома, для зручнасці, ну і эстэтычнай прыгажосці. Роўны участак трэба для пункту пагрузачна-разгрузачных работ, ну а далей пойдзем па перасечнай мясцовасці з агалтелай вырубкай лесу. Трэба было, напэўна, загадзя зрабіць гранаты, якімі пракладваць дарогу нашмат прасцей. Выгрузка і асновы нафтаапрацоўкі будуць размяшчацца на поўдні завода, таму тут таксама зладзім роўны участак. Карацей, я тут разнёс палову шэрвудскага лесу, каб закруціць дарогу ў кола, каб цягнік мог развярнуцца і паехаць назад. Рабіў я гэта падчас стрыму ў твічы, і гледачы падказалі, што дастаткова проста прычапіць на састаў лакаматыў на хвост, і ён паедзе назад і без закручаных дарог. Ведаеце, у гэтай гульні не дзіва і на 80-й гадзіне даведвацца нейкія асновы. Для будоўлі першай дальняй станцыі трэба адразу ўсё падрыхтаваць, бо раней проста набіраеш мільёны рэсурсаў і на месцы ствараеш усё патрэбнае. Цяпер, каб не бегаць 100 разоў, трубы, сховішчы, вагоны, сам лакаматыў, помпы для нафты і самі станцыі. І па любасу я нешта забыў зрабіць. Пачынаем будаўнічую аперацыю бура ў шклянцы і парастаўляем першыя вышкі па здабычы нафты ў чужым кусакаўскім краі. Можна, вядома, ладзіць перапрацоўку праматут, але пакуль дастаткова вазіць нафту да нас з дапамогай аднаго вялікага вагона. Усе вышкі звязваюцца трубамі са сховішчамі, якія напрамую запампоўваюць вадкасць у цягнік. Але мне, вядома, не хапіла літаральна дзясятка труб, як я і гаварыў, каб усё дарабіць. Таму трэба здзейсніць ужо ў мільённы раз марш кідок туды-сюды. Ну і давайте ўжо працягнем слупы з электрычнасцю за кампанію. Тут, дарэчы, цягніком можна яшчэ і кіраваць, так што факторыо яшчэ і
Railway Simulator. Вядома, ездзіць яны могуць і самі, таму моцна не перажывайце, калі ганяць сабаку туды-сюды не ўваходзіла ў вашыя планы. Адзінае, што трэба яшчэ размясціць пункты загрузкі паліва, і ўсё, цягнік бясконца будзе гойсаць па карце. Вядома, для пачатку і аўтэнтычнасці трэба прывесці назвы станцый да ладу. Мінск цэнтральны, куды нафтачка будзе прыгожа пад'язджаць з Мазыра. Тут прысутнічае тонкая налада транспартыроўкі і можна задаць умовы чакання і пагрузачна-разгрузачных працэсаў для поўнай аўтаматызацыі. Пакуль хай назліваюць на поўную. Хаця столькі мы ўсё роўна не будзем паспяваць перапрацоўваць, і цыстэрна будзе ездзіць назад на палову запоўненая. Далей я пару гадзін проста наладжваў першасную апрацоўку нафты, стварэнне серы і пластыка, аб'ядноўваў прыгожа гэта з іншымі лініямі, каб мог ствараць ужо чацвёрты тып навуковых рэсурсаў, тых самых слоікаў. Трэці пад'язджае з іншага боку да аднаго комплексу акадэміі навук. Здаецца, яшчэ два тыпы, і я пачну збіраць ракету. Справа ў тым, што на пачатку ты ўсё яшчэ можаш кантраляваць, але прыкладна на гэтым этапе завод робіцца адносна вялікім, і трымаць руку на пульсе ўсіх працэсаў амаль немагчыма. Як і казаў, нешта абавязкова ўвесь час працуе не так. Важнай часткай цікавага геймплею якраз з'яўляецца вырашэнне нетрывіяльных задач па размяшчэнні і пераўладкаванні ўжо пастаўленых аб'ектаў. Калі перад табой па сутнасці бясконцая галаваломка, набор задач, хоць яна, вядома, не можа застопарыцца на мёртвай, ты ўсё роўна яе пройдзеш, хоць крыва і не з ідэальным размяшчэннем усіх пабудоў. Гэты набор пазлаў для дарослых, сімулятар гарадабудаўніцтва без лішніх элементаў, без горада і цяжкага інтэрфейсу. Усе гэтыя аўтаматы з часам робяцца тваімі дамамі, а канвейеры паміж імі вуліцамі і завулкамі, якія ты добра ведаеш і пааббягаў ужо сотні разоў. Мэйдэй, мэйдэй, на нас напалі! Пара непрыемных жукоў хоць і не нанеслі вялікай шкоды, але між тым паказалі брэш у нашай абароне. Ну, як брэш, тут асабліва і няма поўнай абароны завода, але затое дзякуючы кальцавому канвееру з патронамі я магу проста прынесці сюды турэлі і не перажываць за атакі з гэтага боку. Будзе час і настрой, можна з'ездзіць і панішчыць гнёзды, але пакуль гэта невялікая праблема. Там яшчэ і з захаду прывалакліся. Нешта яны пачынаюць абвастраць сітуацыю. Я тут думаў наладзіць... Каравул, дапамажыце, у мяне тут патронаў няма. Вось гляджу я на сябе і смяюся, як я запанікаваў і прабег міма канвеера з патронамі у бок бліжэйшых, як на тую секунду здалося, турэляў. Вядома, дзірку ў абароне трэба залатаць. Як калісьці казалі Бонні М, сані трэба рыхтаваць летам. Таму пакуль асноўныя рэсурсы, медзі і жалеза яшчэ не скончыліся, але пачаць прывозіць іх з іншых радовішч можна пачынаць цяпер. І пракладваючы рэйкі, я быў шчаслівы знайсці адразу дзве вялікія крыніцы карысных выкапняў. Логіка такая, што я пракладу рэйкі паралельна дастаўкі нафты, каб лакаматывы не заміналі адзін аднаму. Я шчыра не да канца разабраўся, як працуюць семафоры, хоць і паглядзеў некалькі разоў навучання. Таму пакуль прасцей працягнуць яшчэ адзін путь, рэйк на гэта ў мяне досыць. Цяпер ёсць цягнік з двума лакаматывамі і двума вагонамі. Будзе загружацца спачатку ў жодзіна-металічным, рудой пад самую вярхушку, а пасля ў салігорску-медным, які, праўда, дабудаваў толькі недзе праз гадзіну. І так, я ведаю, што назвы атрымаліся, суперарыгінальныя. І ўсё гэта залятае разгружацца ў Мінск, дзе ўжо падрыхтавана структура. Я вырашыў падвозіць руду і ўжо тут яе перарабляць у пліткі, а можна было адразу наладзіць гэтыя працэсы на месцы здабычы. Не ведаю, што было бы лепш тэхналагічна, ці з пункту гледжання прасунутага геймера ў завод. Агулам пад канец гульні праблема стае ў тым, што вашыя патрэбы растуць, і старыя канвейерныя шляхі ўжо не вытрымліваюць аб'ёмаў. Унутры вялікага завода складана знайсці месца проста дадаць электрычны слуп, не тое, што аўтамат. І пачынаецца наварачванне новых ланцугоў, кручэнне шляхоў ва ўсе бакі, што ў геймераў тут называецца локшынай. Вядома, прашараныя факторшчыкі загадзя ведаюць, колькі і чаго ім на ўсё спатрэбіцца. Як адзін з гледачоў паказваў нават свой Excel-файлік з разлікам ідэальнай вытворчасці. Будуюць адразу на ўсе этапы, і відосы з такімі праектамі пужаюць сваімі памерамі і ідэальнымі формамі. Думаю, у гэтай гульні сярод аматараў адсотак сапраўдных маньякаў на ўсіх геймераў нашмат вышэй, чым у любым Counter-Strike. І далей завод толькі абрастае, усё цяжэй кантроліць усе працэсы. Гульня пастка для хворых на здух, бо пакуль бяжыш на адзін канец, каб паставіць даўно чаканы там аўтамат, па дарозе зачэпішся за іншае, потым яшчэ за нешта і прыйдзеш у сябе пасярод ночы каля кампа, так і не заснуўшы ў абяцанай жонцы 11 вечара. Гульня страшная ў гэтым сэнсе, менавіта калі яна вас ухопіць у свае кіпцюры. Але калі вы не маньяк, задачкі з канвеерамі і ланцугамі вытворчасці не забаўляюць, у
галаве не нараджаюцца ідэі фікс, напрыклад, дасягнуць узроўня атамнай энергетыкі, каб зладзіць жукам ядзерны апакаліпсіс, пасмеюючыся сабе ў вусы, то гульня, пэўна, не для вас. Яе варта паспрабаваць у дэма, каб зразумець, уваходзіце вы ў групу рызыкі на псіхічны разлад ці не. Запуск ракеты ў асноўнай факторыі быў самым важным момантам, бо па сваёй сутнасці гэта фінал. Наш герой ратуецца, хаця не, ён глядзіць, як ляціць ракета, і атрымліваецца не зусім ён і збіраўся адсюль збегчы, як мне здавалася. Наступнае буйное абнаўленне Space Age ад 2024 года пашырыла канцэпцыю. Цяпер можна зварганіць касмічны заводалёт і адкрываць для даследавання новыя планеты. Але, як кажуць, гэта ўжо іншая гісторыя. Пад канец агульнай 100-й гадзіны другога праходжання, ўжо канкрэтна пад гэты агляд, я пачаў стамляцца ад гульні. Разумець гэта трэба як цалкам нармальную падзею, калі столькі часу бяспынна гуляеш нават у тое, што прыносіць задавальненне, можа наступіць момант сыці. І для таго, каб глыбей даследаваць тыя жа будаўнічыя дроны, уранавую здабычу, зусім цёмны лес у выглядзе лагічных правадоў, трэба яшчэ разок засумаваць па гульні праз некаторы час. І да Space Age таксама дайсці і вам паказаць, калі вядома паважаным гледачам гэта тэма будзе цікава. Прашу неяк адзначыць гэта ў каментарыях ці націснуць палец угару. Буду ўдзячны. Ракета вылецела. І ствараючы рукамі максімальна мінімальную колькасць патрэбных прадметаў, я нават атрымаў дасягненне лайдак, што сведчыць пра мае як чыстыя намеры, так і чыстае выкананне пастаўленых задач. Хаця на працягу гульні пару разоў я, забыўшыся, ўсё ж націскаў на стварэнне, але такіх момантаў зусім мала і нешта зусім дробнае. Сябры, спадзяюся, вам быў цікавы такі агляд на сапраўды шматгранны сімулятар заводабудавання, дзе я, паўтаруся, не паказаў яшчэ частку больш прасунутага геймплею, але з ім вы зможаце азнаёміцца і самі, калі захочаце занурыцца ў гэты свет шасцерань і канвеераў. Дзякуй вялікі за прагляд. Спадзяюся, вы прыемна правялі гэты час, і я з задавальненнем пачытаю вашыя меркаванні і гісторыі пра знаёмства з факторыяй, калі, вядома, такое знаёмства адбылося. Таксама запрашаю тэлеграм-канал Рудзі, дзе кожны дзень ёсць што пачытаць, і таксама на стрымы ў Twitch, дзе, дарэчы, фактору я і паказваў некалькі разоў. Усе спасылкі ў апісанні. Ад усяго сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Гэта вельмі важна для развіцця праекта. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.